На Белсаце кароткае выданне навінаў нядзелі 2 сакавіка. У студыі для вас працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэты час. Ливійскія баевікі на трэнаваннях у войскаў Лукашэнкі. У сеціве з'явіліся кадры выпуску спецназу ливійскай нацыянальнай арміі, фактычнага кіраўніка ўсходу краіны Халіфы Хафтара, пасля падрыхтоўчага курсу на адной з беларускіх вайсковых базаў. У цырымоніі ўзяў удзел сын кіраўніка ўсходняй Лівіі і начальнік генеральнага штабу сухаземных войскаў генерал-лейтенант Садам Хафтар. Мяркуючы з фота, група лівійскіх спецназаўцаў, якія трэнаваліся ў нашай краіне, складала не менш за 100 байцоў. Нагадаю, 17 лютага кіраўнік усходняй Лівіі фельдмаршал Халіфа Хафтар з сынамі прыбыў у Менск персанальным самалётам Лукашэнкі. Яго сустракаў кіраўнік КДБ Церцель, а на размове з Лукашэнкам, акрамя госця, былі толькі Церцель і міністр абароны Хрэнін. Суд цэнтральнага раёну Менску заўтра пачне разглядаць крымінальную справу супраць былога дырэктара прадпрыемства «Белакт» Алексея Грытусева. Мужчыну пагражае да 12 гадоў пазбаўлення волі. Выданне «Наша Ніва» прыводзіць падрабязнасці абвінавачванняў супраць 49-гадовага бізнэсоўца. Яго вінавацяць у падатковым махлярстве і сыходзе ад выплаты падаткаў. Грытусеў застаецца ў СІЗА ўжо больш за год. Ягоная справа праходзіць у межах так званай малочнай. Разбору датычнага махінацыяў кіраўнікоў вялікіх малочных прадпрыемстваў ды іхных бізнес-партнёраў пры продажы прадукцыі за мяжу. Смяротная аварыя ў Лунінецкім раёне. Загінула адна асоба. Трагедыя адбылася учора на трасе М10. 30-гадовы кіроўца «Фіату» рухаўся ў бок Пінску, аднак заснуў за стырном і з'ехаў у кювет, дзе сутыкнуўся з дрэвам. Ад атрыманых траўмаў мужчына загінуў на месцы. Каб заставацца ў курсе падзеяў, чытайце Белсат у тэлеграме. Патрапіць на наш тэлеграм-канал вы можаце дзякуючы QR-коду, які бачыце на сваіх экранах. Падпісвайцеся на тэлеграм Белсату, калі для вас гэта бяспечна. Цягам ночы і раніцы збройным сілам Украіны ўдалося абяшкодзіць усе 79 выпушчаных расейцамі беспілотнікаў. 63 дроны былі збітыя, яшчэ 16 страчаныя лакацыйна ў выніку працы сродкаў радыёэлектроннай барацьбы. Гукі працы паветранай абароны былі чуваць у 14 вобласцях краіны. Абломкі беспілотнікаў пашкодзілі аб'екты ў Харкаўскай, Сумскай, Хмельніцкай і Запарожскай вобласцях. У апошняй у выніку трапляння збітага БПЛА ў жылы дом пацярпела адна асоба. Напярэдадні ўвечары акупацыйныя войскі абстралялі Краматорск Данецкай вобласці. Загінуў 18-гадовы хлопец, яшчэ 2 асобы пацярпелі. А ў шпіталі Херсону памерла 65-гадовая жанчына, якая пацярпела ў выніку абстрэлу гораду расейцамі раніцаю 1 сакавіка. Наступствы дыпламатычнага скандалу. У ЗША грамадзяне выйшлі на вуліцы Нью-Йорку ды іншых гарадоў, каб выказаць нязгоду з пазіцыяй адміністрацыі Трампа і паводзінамі амерыканскага лідара ды ягонага віцэ-прэзідэнта Джей Ды Вэнса падчас перамоваў з Уладзімірам Зеленскім у Белым доме. У руках актывістаў украінскія сцягі, карыкатуры на Трампа і Вэнса, ды надпісы «Зеленскі герой». Пратэстоўцы выказваюць думку, што скандал падчас перамоваў быў спланаваны, каб адмовіцца ад далейшага падтрымання Украіны ў адбіцці расейскай агрэсіі. Акцыі пратэсту нават паўплывалі на асабістыя планы віцэ-прэзідэнта Вэнса. Ён накіраваўся на адпачынак у Вермонце, але на ўездзе ў гарналыжны курорт быў сустрэты сотнямі пратэстоўцаў з плакатамі «Здраднік», «Нацыянальная ганьба» і «Едзь катацца ў Расею», пасля чаго быў вымушаны пакінуць горад. Супольна падтрымаць Украіну і даць еўрапейскі адказ на новыя трэнды ў замежнай палітыцы ЗША. У Лондоне сёння пройдзе надзвычайны саміт у пытанні бяспекі, скліканы брытанскім прэм'ерам Кірам Стармерам. У сустрэчы возьмуць удзел 14 лідараў еўрапейскіх краінаў і міжнародных інстытуцыяў. Напярэдадні адбылася двухбаковая сустрэча Стармера з украінскім прэзідэнтам Уладзімірам Зеленскім. Па яе выніках лідары падпісалі пагадненне наконт крэдыту для Украіны на амаль 3 мільярды долараў. Грошы пойдуць на закуп узбраенняў, а ягонае пагашэнне плануецца за кошт даходаў ад замарожаных расейскіх актываў. Размаўляючы з Зеленскім, брытанскі прэм'ер заклікаў таго паспрабаваць наладзіць стасункі з Дональдам Трампам і ягоную камандаю, паведамляе выданне Financial Times. Паводле BBC, пасля сустрэчы Стармер стэлефанаваўся з амерыканскім прэзідэнтам.
а таксама з французскім лідарам Эмануэлем Макронам. Брытанскі прэм'ер заявіў медыям, што ягоная краіна і Францыя разам з Украінаю будуць працаваць над дыпламатычным шляхам спынення вайны і пасля прадставяць сваё бачанне кіраўніку ЗША. І гэта ўсе навіны на гэты час. Ад заўтра нашыя выданні змяняюць час з'яўлення ў тэлеэфіры. Замест 15 гадзіны з галоўнымі падзеямі пачатку дня мы будзем вас знаёміць о 10:50. Пабачыць нас, як заўсёды, можна будзе і на YouTube-канале Белсат Ньюс. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледашоў. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.